На мысль одну аб тым ад болі сэрца млее. На што было цябе мне полюбіць? Тваёй быць не магу, на то няма надзеі. А без цябе? О не, я не магу так жыць. Канстанцыя было. Іра Сакавічанка, дачка ляснічага, скончыўшы гімназію УН, поступила на посаду земской настаўніцы ў глухой правінцыі недалёчка ад Крупак, двара Абдзіраловічаў. Яна была на раздарожжы. Хацелася ехаць на вышэйшыя курсы, хацелася памагаць бацькам вучыць малодшых дзяцей, значыцца служыць, зарабляць грошы. Хацелася, от так, неабмеркавана, неясна чаму, забіцца ў глухі кут, у бедную школку, вучыць дзяцей. Чытаць кніжкі і думаць аб нейкіх неспадзяванках у жыцці. З беларускім рухам яна пазнаёмілася яшчэ на школьнай лаўцы. Гімназісты давалі чытаць беларускія кніжкі. Перад службай Ірачка думала так. Для адраджэння патрэбны людзі з вышэйшай асветаю. Дык яна папрацуе год-два ў школцы, заробіць грошы, а потым паедзе вучыцца. Ды ці мала чаго перадумала тады дзяўчына. А выйшла зусім не тое. Для Крупак яна пранастаўнічала 4 гады, да той памятнай для яе вясны, калі ўлюбілася ў студэнта Абдзіраловіча. После яна перавялася ў гарэцкі павет, каб быць бліжэй да горак. Ёй шмат хто казаў, што ў гарэцкіх сельскагаспадарскіх школьных інстытуцыях ёсць надта многа свядомых беларусаў паміж вучняў. Яна хацела вырваць з успамінаў тую вясну, назаўсёды зрачыся ўсякіх любошчаў і ўсёй душой аддацца толькі адной святой працы на ніве беларускага адраджэння. Пераехаўшы ў новую школку, яна незабавам завязала зносіны з горкамі. Там, на першым беларускім спектаклі, яна надта расчулілася ад прыемнасці і разам расчаравалася. Пабачыла, з якімі высілкамі працуе жменька ідэёвай маладзёжы, як мала зроблена і як шмат працы ёсць усюды іх. І яна завінулася ля гэтай працы, колькі дазвалялі сілы і час. Сеяла беларускую свядомасць сярод сялян і сялянскай інтэлігенцыі. Вучыла не толькі дзяцей, але і дарослых чытаць, пісаць, дэкламаваць і пяяць па-беларуску. А вучыла без беларускіх падручнікаў, бо іх не можна было дастаць з-за дэмаркацыйнай лініі. Гэтая праца захапляла яе ўсю. Доўгі час Іра быццам не мела ані той вясны, ані тога кахання, ані тых успамінаў. Быццам забылася на Абдзіраловіча. Але цяпер, дачуўшыся, што ён жыве ў Н, што бацька хоча памірыцца з ім, што можа быць шкода для справы ад яго несвядомасці, Іра узноў згубіла спакой, толькі не мела смеласці прызнацца сабе ў тым. Ёй здавалася, што зусім і не любіла Абдзіраловіча, што ў яе было нешта, што не можна было і любоўю назваць. Але чаму ж, паміма яе волі, думаецца аб ім? Плывуць ужо ўспаміны аб той вясне і хочацца бясконца ляжаць пад яблынкай у гамаку, зробленым старога гаспадарскага пехцяра, паціху гутацца заплюшчанымі вачмі і апалымі ад невядомай беспрычыннай зморанасці рукамі. І чаму першы раз паўзуць у голаў такія нядобрыя думкі? Думкі аб тым, што працуе бясконца, а дзе ж радасць асабістага жыцця? Было толькі раз, толькі з ім. І тады ж рабіла, працавала. А чаму ж тады вясна была ўся ж святам, сонечным, радасным святам? А цяпер? Ці ж так ужо і не будзе асабістага шчасця? А годы лятуць. І яна ўжо не падобна да сябе на картачках здыманых у энскай фатаграфіі ў тую вясну. Ужо няма таго вясёлага, радаснага смеху ў дзявоцкіх вачах, няма той маладзенькай дзявочай свежасці. Сэрца сціскаецца ад засмучэння, і самой сабе сорамна за думкі гэтыя. То ж здрада святой справе.
Ці можна шкадаваць сіл, прыгажосці, маладосці для адраджэння бацькаўшчыны? Бегла ў хату, ставіла на расчыненае в акно грамафон і завадзіла нешта першае, што траплялась пад руку. І сорам чула, што ў будзённы дзень, калі ўсе людзюхны працуюць у поце чала на жнівейсе на косе, яна парушае сельскую цішу, нібы святататным грамафонным крыклівым пяяннем. Гарні бульбу з печы, у торбачку ды на плечы. І нервовым, смешным ёй самой рухам рукі адкідала іголку і слухала звінячыя в ушах раптоўныя моўчкі пустога пакоя. Не хацела абедаць, бегла пад яблонку і клалася на гамак, тварам ніц на падушку. Быццам мімаволі патрошку гуталася і прыціхала. Паўднёвае жніўнае сонейка пазлачала лісцё ў садзе і прабіралася скрозь яго нават да калыханай дзяўчыны. Дзесьці гудзела пчала, і далёка на шляху тарарахалі пустыя калёсы. Ківаўся лісцічак на яблынавым сучку, ківаўся ражок хвусцінкі на яе прыніклай да падушкі галоўцы. Спіць яна, спіць, не спіць. Усё чуе, ведае, быццам спіць. Не можа заснуць. Думае Іранька. То ж не ў гамаку яна гутаецца, а ў люльцы сваёй дзяціны, як была маленькая. Падпаўзаюць мухі, прыкра неадчэпныя, аж пад посілку да дзіцёнка робяць яму яшчэ душней. І тады бабулька, нянька, чуючы варушэнне, баржэй налягае на пачопкі і пяе нашу дзіўную музыку дзяціных гадоў. А ідзі, коце, ў лясок, прынясі ты ірцы паясок. А ідзі, коце, на рынак, прынясі дзяўчынцы разынак. А ідзі, коце, на таржок, прынясі паненцы піражок. Цішэй, а цішэй скрыпае люлечка, ды сонейка прабіваецца скрозь посцілку і варушыць паненачку спелянатую. Пяе нянька тое, што цяпер Іраньцы ўспамінаецца, не то нуднае, не то соннае. Сядзела котачка на кухні, у яе вочачкі папухлі. Чаго ж ты, котачка, плачаш? Ці піцькі, ці есці хочаш? Не піцькі, не есці хачу, па сваёй жалосці плачу. Сам кухар пячонку злізаў, на мяне котачку сказаў. Хочуць мне лапкі адбіці. Чым жа я буду хадзіць? Пяе бабулька песню, якую пяяла сваім дзяцём, якую соладка сама слухала 80 год назад таму. Думае Іранька, чаму ж з бабамі сяні жаць не пайшла? От бы не нудзілася. Урані з расіцай па халадочку, люба і лёгка жаць. А за дзень замлее спіначка, і сорам жа, каб яе постаць ды адзаду цягнулася. Хруп-хруп, шуміць серп, распаўзаюцца жучочкі, казюлечкі і божыя кароўкі. Кінула сівая мышынка з-пад камлышкі да свае норухны. Дарма не пайшла ты сяні з бабамі жаць, Іранька. Сніцца табе на сонейку неведама што, і млее тваё сэрданька. Так ташнавала дзяўчына аж да вечара. То ляжала, то бегала, спакою сабе не знаходзіла. А калі ўсё паснула ў ціхім сяле і маркотны месяц паплыў па сінім небе, а нейкія адзінотныя трывожныя ваблокі абміналі яго і трывожным ветрыкам варушылі спячы сад, Іра выйшла з хаты і глядзела на чорна-крывавы мак на градах, дыхала паветрам ад красуючай табакі і слухала тую цішу. А пастаяўшы, хадзіла па садзе, варочалась у хату, хадзіла па сваім пакоі, ішла ў парожні клас, хадзіла там. Гледзячы праз тускла бліскучае шкло на ясны месяц, і ўзноў ішла ў свой пакой, дзе в акно было адчынена, а праз яго цягнуў свежы халадок. Школа яе дзялілась вузкім калідорчыкам на дзве палавіны. У адной быў клас, а ў другой жыла настаўніца. Другая палавіна была шмат меншая за першую. Гэта быў адзін невялікі пакой з адгароджаным тонкай драўлянай пераборкаю кутом, у якім настаўніца спала.
Ля адной сцяны стаяў даўгі вялікі стол, увесь закладзены кніжкамі, нотамі, рознымі паперамі, грамафонамі, кружэлкамі. Паміж столам і вакном стаяла пляцёнае з ракетніку крэсла з высокай адкінутаю шпінкаю, надта добрае для сядзення зморанаму ці летуценнаму чалавеку. Ля другой сцяны шырокая мяккая канапа, а на ёй гітара з чырвонаю стужкаю. А з двух канцоў канапы крэслы ў беларускім стылі, з рэзьбаю, вялікія, цвёрдыя і простыя. На сценах без шпалераў вісела невялічкая карта Беларусі, а над ёю абвіты беларускім паяском вісеў маленькі партрэт у рамцы Янкі Купалы. На другой сцяне быў Тургенев і колькі выразаных з ілюстраваных часопісаў і проста налепленых на паперу фатаграфій беларускіх літаратараў і дзеячоў. Два вакны былі ў сад. Адно ўсё загароджанае хатнімі краскамі, другое ўдзень паказвала праз сябе клумбы з прыгожымі буйнымі краскамі, некалькі градак з гароднінаю і далей, невялікі садок, некалькі яблынак і слівак, кусты шуры і парэчак. На градах было дужа многа цвітучага добрага маку з густачырвонымі вялікімі ляпёсткамі і ўжо некалькімі досыць буйнымі мачынкамі. Тут жа блутаўся вусаты, кручаны гарох, звісаў з высокіх уваткнутых сукаватых кійкоў сваімі кволымі кручастымі вусікамі, пачынаў цвіцець бела-фіялетавымі дробнымі красачкамі. На клумбах раслі табак, аляўкоі, пахнючы гарошак і яшчэ колькі розных красак. І клумбы, і грады разрасліся густа і багата, нават дзіка. Не ведалі штодзённага пільнага дагляду і буялі самадумам. І ўзноў маркотны месяц і ціхі сонны сад цягнулі дзяўчыну з яе цеснага пакойчыка туды, дзе ў цямноце буяў гарох і чарнеўся добры мак. А ці надоўга? Пастаяўшы безнадзейна сярод прыгожых ды невясёлых моўчак ночы, сярод тае пакутныя начы, зараз бегла назаду у цясноту свайго пакойчыка. Ідучы па вузкай тропцы, што зарасла нізкай стаптанай травіцаю, перапечкаю і безымяннаю мураўкаю, Іра сашчыпнула чырвоны, выгнуты з чорнай плямай пасярод макавы ляпёстак і неўпрыцямі рвала яго ручкаю, падносячы да вуснаў. Прыйшла, накруціла грамафон, паставіла вясновую казку, а сама села ў пляцёнае крэсла, прыхінула спінаю і заплюшчыла вочкі. З грамафоннай трубы ляцелі свежыя і звонкія, як вясна, гукі скрыпкі, а дзяўчына наперакор ім дэкламавала з Канстанцыі Буйло. «Я каханне маё пахаваю ў душы, спакой сфінкса на твар налажу, і хоць сэрца ад болю сканае ў грудзях, я нічога табе не скажу». Останаўляла грамафон, ішла да вакна, садзілася і глядзела ў заліты блізка месяца сад, аблёгшыся падбародкам на пастаўленыя ручкі.